Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». Традыцыйна ў нядзелю ўвечары мы сустракаемся ў Міністэрстве дзяцінства. І сённяшні выпуск абяцае быць вельмі смачным. Так што клічце да экранаў сваіх бацькоў, сяброў і знаёмых. Будзем разам разбірацца ў беларускай кухні. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце Валерыя. Прывітанне. Ганна. Вітаю вас. І Дамініка. Добрый вечар. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, на нашым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І давайте традыцыйна прадставімся, хто з вас які міністр сёння, дзяўчаты, калі ласка. Я сёння міністр традыцыйных страў. Я міністр культуры харчавання. Я міністр маларыцкай гасціннасці. Якія цудоўныя міністры сёння прыйшлі да нас на пасяджэнне. Нават прыехалі. Я, дзяўчаты, магу сказаць так, што вы да нас прыехалі з маларыцкага раёну, з Маларыты, і нешта з сабою прывезлі. Вельмі смачнае. Распавядзіце, хто з вас што сёння прывез. Калі ласка, міністр Дамініка. Я хочу распавесці пра наш мясцовы хлеб, які называецца грачанік. Па-мясцоваму бабка. Для яго прыгатавання нам патрэбна взяць 2/3 шклянкі проса, добра яго прамыць, заліць 1,5 літрамі вады і варыць прыкладна не менш 1 гадзіны. Тым часам мы бярэм 1 сярэднюю бульбіну, націраем на тарцы, заліваем паўлітрамі вады і даводзім да кіпення. Потым бярэм насенне грэчкі і мелем яго ў ступцы або ў кафемолцы, каб было хутчэй. Атрыманую муку прасейваем так, каб частка лушпаек засталася ў муцэ. Гэтыя лушпайкі і надаюць асаблівы пах і смак хлебу. У 1 літр астуджанага адвару проса і бульбы дадаем 50 грамаў дрожджаў, 1 чайную лыжку солі, 2 сталовыя лыжкі цукру і 2-3 столовыя ложкі алею. 1 кілаграм мукі вышэйшага гатунку мы прасейваем і дадаем грэчневую муку. Потым з усяго гэтага замешваем цеста. Пакідаем падыходзіць на 30-35 хвілін. Потым выпякаем 1 гадзіну. Хлеб смачны? Вельмі смачны. Дзяўчаты міністры, а што прывезлі з сабою вы? Гэта наліснікі. Нягледзячы на незвычайную назву, гэта ўсімі любімыя і ўсім знаёмыя бліны з начынкай. Іх мы часта гатуем дома з мамай. Прыгатаванне гэтай стравы не займае ў нас многа часу і не патрабуе ад нас пэўнай нагоды. Бліны можна гатаваць з мясам, тварагом або яблыкамі, а падаваць з мёдам, смятанай або варэннем. А гэтыя бліны з якой начынкой вы гатавалі? З тварагом. Ну, гучыць усё вельмі смачна. Дзякуй, Ганнашка. І Валерыя. Што гэта такое смачнае і што так моцна пахне і прыемна? Гэта традыцыйная страва маларыцкага раёна. На мясцовым дыялекце яна называецца шабелі. Па-простаму гэта піражкі з картоплей і фасоллю. А гатуецца яна так. Асобна варыцца фасоль і асобна бульба. Калі зварылася, усё добра перамінаецца і змешваецца. Потым у гэтую сумесь дадаюць смажаную цыбулю, часнок і перац. Затым гатуюць драшчавое цеста, у якое кладуць начынку, а потым смажаць на алее. Даўней, калі людзі часта пасцілі і шмат працавалі, гэтая страва іх вельмі ратавала. Лічыцца поснай і вельмі сытнай. Дзякую, Валерыя. Тут міністр Дамініка, напэўна, запісвала рэцэпт. Калі ласка, на наш беларускі традыцыйны стол. Валерыя, яшчэ раз скажы, як шабелі? Шабелі называюцца. А чаму шабелі, дарэчы, ты ведаеш? Таму што ў маларыцкам раёне фасоль называецца шабель. Вось так. Дзякуй вялікі. Зараз мы будзем ведаць многа пра традыцыйную кухню маларыцкага раёна. А хацеце ведаць яшчэ больш?
Ну, канешне, я таксама. І дзеля гэтага мы запрасілі сапраўднага знаўцу ў традыцыйнай культуры Маларыцкага раёна. Сустракайце нашага ганаровага госця. Гэта гатоўчыц Валянціна Івановна, народны майстар па ткацтву. Добрый вечар. Добрый вечар. Шановні міністри, Вероніка, шановні глядачі. Вельмі рада долучитися до вашої гутарки. Валентина Івановна, ми адразу скажем то, що ви до нас таксама приїхали з Маларыцкага району. Адкуль? Вёска Дорофеевич, Маларыцкого района. Ну і ми вас попросим размовляти на своїй гутарці. Добре, Валентина Івановна? Це Маларыцький Да, строй, это малорыцкий строй. Наши костюмы. Воссоздано качество именно такое костюмов кожушком моей мамы, народным мастером Степанюк Степанида Алексеевна. За это было присужено этому качеству нематериально-культурное наследие Малорыцкого района, так как и гречаный хлеб. Тоже нематериально-культурное наследие Малорыцкого района. Это наших два бренда. Продолжаем эти традиции. Ткать, вот учим деток и хлеб печь. Валентина Івановна, ці научите ви нас вишивати? Конечно, научим. Вот такой элемент красивый, ну, мне нравится. С нашего традиционного костюма это как бы берегиня, знак берегини, обозначает 4 стороны света. І що нам спотребиться для гэтага? Потребится для этого нитки, иголка. Тут уже такі Тримай. невеличкі заготовки у нас заготовки є. есть. Трошки я начала, потому что кто не знает, значит, я покажу, Тримай. а вам тоже. Ну, я буду глядзець, буду вельмі уважліва Ясно. назіраць. Дзяўчата, По вы гэтаму. вышывалі таксама нейкія народныя, можа быць, узоры ці нешта іншае, што вы вышывалі? Я вишивала вияву Єлочки. Я вишивала трошку. Трошку, так? Вот так иде. Це я увогуле не ўмею гэтага рабіць нічого. Ну, буду вучыцца. Ага. Валентина Івановна, а як ви навчилися вишивати? Из детства, да. Мама вышивала, ткала всю жизнь. И вот так, глядячи на ее, я вышивала. Вышивала разно. С детства училась, крестиком тоді мало вишивали, вишивали гладью. Это, У мене наоборот старалася. Зашлось. ну, нічого, зараз поладимо. Отримується, звісно. Валентина Івановна, скажіть, а скільки часу треба, щоб вишити таку кашулю? Ну, эта кашуля не вышита, а все выткано на кроснах. Ну, если вышивать, то быстрее будет. А ткать это очень долго, якби, больше месяца. Може, і даже і до 2. Вернемся до нашай кухні беларускай. Вышываюцца ж таксама і ручнікі, і Да, абрусы. да, Гэта обязательно. уласціва так беларускай культуры. Уластиво. Ну, хлеб встречаешь или это без рушника никуда. Рушник треба то ли вишити, то ли виткати, як уже получается. Хочу звернути увагу ось на гэта пригожыя ручнікі і абрусы. Для кожнай гаспадыні было вельмі важна выткаць і вышыць такі ручнік самастойна. Гэта вельмі прыгожа. А яшчэ ручніком ці тканінаю накрывалі хлеб, каб ён больш заставаўся свежым. Все правильно, Это так, Даша. это Так. правильно, молодчинка. Хлеб обязательно. Я тільки спекла і зразу накрила. А раскажите увогуле, чым адметная нацыянальная кухня беларусаў? Ну, вось на прыкладзе Маларыцкага района. ну да, я все помню с детства. Блюда які были. Каша з печи, наварить картошка с капустой квашеной или там огурками солеными. И все вот такое мясо также не было. Но все готовалось у печи. Совершенно другой вкус. Каждый держал коровы и обычно пользовалась вот эта продукция. Сыр, масло, творог. Ну, сыр я имела в виду, клинковый сыр. Такой он отжатый был. Дівчата, ведаєте, що це за прибор такий? Гэта маслобойка. Раней гаспадыні узбівалі масла самі пры дапамозе вось такой маслобойкі. Да. І ви масло таксама з собою привезли, все у нас на і столі. збито тільки... Це сметаною збивається Да, масло. масло со сметаною. І як міністр гасціннасці хочу дадаць, гэтыя стравы вы прывезлі яшчэ і для таго, каб расказаць усім гледачам, якая гасцінная маларыцкая зямля. Мы з радасці прымаем усіх гасцей, якія прыходзяць до нас з добром і мірам. Так. Я теж
поддерживаю гэта. В Маларыцком районе у нас добрые, приветливые люди и всегда рады гостям. Добра. А зараз я хочу вам прапанаваць такое невялічкае практыкаванне. На гэтых картках вы бачыце назвы традыцыйных беларускіх страў. І вам трэба да кожнага фотаздымка падабраць належную назву. Гледачы таксама далучайцеся. Спачатку скажыце, што гэта за страва такая? Каша, суп, што гэта? Гэта больш на кашу якусь падобную. Я лічу, што гэта жур. Таксама адзінагалосна міністры вырашылі, што гэта жур. А ў чым адметнасць гэтай стравы? Хто ведае? Яна робіцца з аўсом. Так, сапраўды, гаспадыні вельмі любяць, вельмі смачная страва. І гэта што? Я вельмі добра ведаю, што гэта клёцкі. Так, а што вы скажаце? Таксама Таксама клёцкі. клёцкі. І клёцкі робяцца з чаго? З бульбы. З бульбы, правільна. Так, працягваем, глядзім на экран. Дзяўчаты, гэта такая складаная страва. Я вам нават падкажу, звычайна кажуць, вось гэта вось з блінамі. Ці бліны вось з гэтым. З чым? Я думаю, што гэта мачанка. Можа быць каўбаска, шкваркі. Ой, можа быць, канешне, можа быць, і так смачна гучыць, яшчэ з грыбамі робяць, правільна, дзяўчаты, гэта мачанка. Я вам прапаную растлумачыць нашым гледачам, што гэта за такі беларускі дэсерт. Увогуле не вельмі многа усялякіх слодычаў у беларускай традыцыйнай кухні, а гэта такі дэсерт з ягад, і называецца ён міністра. Кулага. Ну што, Валентина Івановна, ці добра справіліся нашы міністры? Добра, міністры грамотныя, не зря ж міністры. Вельмі прыемная гутарка ў нас сёння з вами атрымалася. У нас міністэрства, і нам трэба прыняць рашэнне. Беларуская кухня – гэта каштоўны скарб нашага народа. Сумесная вячэра – гэта магчымасць блізкім людзям, сябрам быць разам і дзяліцца радасцю. Гасціннасць – гэта адметнасць беларусаў. Мы з радасцю прымаем кожнага, хто хоча быць нашым сябрам. Так, Валентина Івановна, гэта выснова нашых міністраў. Вось сюды ставце свой подпіс, каб рашэнне набыло сілу. Ну і для ўрачыстасці моманту у нас ёсць пячатка. Я вельмі рада была познаёміцца з такімі таленавітымі дзецьмі. Всем доброго вечера. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але наперадзе нас чакае чытанка. І таксама вельмі смачная. Будьце разам з намі. Дарагія сябры, сёння вы многа даведаліся пра традыцыйную беларускую кухню. І зараз мы вам прачытаем урывак з паэмы «Родныя дзеці», які напісаў Ніл Гілевіч. Урывак таксама будзе вельмі смачным. Што ж, знаць прыемна і не лішні, чым слаўны ў свеце родны край. Да ты, зямляча, не за іншым, а за сабой паназірай. Вось ты ў гасцях, і нават слоўца табе сказаць няма калі. Вяндлінку з водарам ядлоўца мяцеш зараз па два скрылі. А побач зірк, як цуд, як казка, з каляндрай, з перцам, з часнаком. Ляжыць вясковая каўбаска, таксама увітая дымком. Паспеў адчуць, што ўжо не слабка, і ў паясніц. А на стол там часам едзе ў місе бабка і парай дыхае пад столь. З бакоў запечаная ў меру, у бульбе шкварачкі тырчаць. І так жа ўслед пайшла на змену. Хоць замычы, каб не маўчаць. Усё сказаў, на гэтым дзякуй. А на абрус нясуць бліны. І к ім мачанку верашчаку з наборам рэбрачак свіных. Калі на свеце нехта дзесьці умее добра працаваць, то умее ён і смачна з'есці, і адпаведна згатаваць. Таму дастойна, без эфекту, прымай падзяку пахвалу і беларускаму палетку, і беларускаму сталу.
Дарагія сябры, мяркую, што ў вас хутка вячэра. Вельмі спадзяемся, што ў нас атрымалася стварыць належны настрой і павысіць вам апетыт. Ну а мы сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!